У Высоцкага, который советский бард, ёсць балада пра дзяцінства. Там пра савок другой паловы 40-х, камуналкі, турмы, пра водачку, одну уборную на 38 комнат. А ёсць і такі радок: немцы пленныя на хлеб менялі ножыкі. І нібыта гэта звыклая частка жыцця, хаця пісаць пра гэта было чамусьці не прынята. Малаізвесныя страніцы гісторыі, як у іх на Расіі любяць казаць. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Палонных немцаў усе мы бачылі ў савецкім кіно або ў хроніцы пра вайну. Але рэдка задумываліся, а што з імі сталася пасля? Куды яны падзеліся, ці выжылі? І вось акурат і пагаворым. І калі вы палічыце гэтае відэа цікавым, важным, то не забывайцеся, калі ласка, на падабайку і падпіску на наш канал, калі вы не ў Беларусі, і для вас гэта бяспечна. І таксама мы будзем мега ўдзячныя за падтрымку нашага каналу. Усе рэквізіты ёсць пад відэа. Дзякуй. У ліпені 44-го года ў Маскве адбылося небывалае відовішча, нібыта з часоў старадаўняга Егіпту ці Асірыі. Па горадзе прагналі пад шчыльнай аховай войскаў НКВД 42 тысячы палонных немцаў. Гэта агромністая колькасць народу. І наперад паставілі найбольш каштоўную здабычу генералаў, а пасля афіцэраў і гэтак далей па ранжыру. І нават палонныя французы там былі. А на двары лета, таму падагналі пажарных з вадой, каб паіць, каб не падалі цягам маршу. Хоць для відовішча і так адабралі найбольш такіх здаровых, каб яны фізічна прайшлі. А пасля ўсіх пагрузілі ў цягнікі і распіхалі па лагерах. І далёка не ўсе ўдзельнікі таго шоу вярнуліся нават пасля доўгіх гадоў лагеру дадому. Шмат каго з генералаў і афіцэраў проста пакаралі смерцю, казнілі. Багата з тых, хто нават пайшоў на супрацу з саветамі, запісаўся ў камітэт «Свабодная Германія», маюць каля даты смерці допіс «Умер в плену». Ці ўвогуле яны не маюць ніякага допісу, бо проста не фігуравалі ні ў якіх спісах, іх як бы не было. А родныя былі ўпэўненыя, што сваякі загінулі на фронце. Тэма палонных немцаў у савецкай гісторыі вайны бадай проста не фігуравала. Былі лічбы, колькі, дзе ўзялі ў палон, а што далей, гэта таямніца. Проста цішыня. Па сучасных звестках у савецкі палон трапіла больш за 3 мільёны немцаў. І вярнуўся дадому толькі кожны трэці. То бок прыкладна мільён загінуў не ў баі, а ў палоне. Нічога падобнага ў брытанскіх ці ў амерыканскіх лагерах не было. Але да гэтага я яшчэ вярнуся. Давайце ўсё па чарзе. Яшчэ на самым пачатку вайны пры НКВД запрацавала структура, якая называлася ГУП-ВІ – Главное управление по делам военнопленных и интернированных. Але палонных тады асабліва не было і, адпаведна, не было кім управляць, бо самі рускія на той час адступалі і здаваліся ў палон мільёнамі. Пра катастрофу 41-го у нас быў асобны выпуск, гляньце, калі не глядзелі. І вось савецкія і пазней расійскія гісторыкі бадзёра пішуць і пісалі, маўляў, палонных немцаў ва ўмовах адступлення проста не было куды дзяваць, таму іх расстрэльвалі. Расстрэлы насамрэч фіксуюцца ў дакументах, у данясеннях, але глобальна за свае фатальныя памылкі на фронце і адсутнасць рэальных палонных, узятых у баі, рускія адыграліся на цывільных. Найперш на паволзкіх немцах, якія маглі нават і не чуць нічога пра Гітлера, а таксама на людзях з нямецкімі прозвішчамі. Ауэ, Шмідт, все, ты шпіён, давай, паехалі. Але гэта асобная гісторыя. І тут вось узнікае цікавы момант. Ужо 1 ліпеня 41-го года ў Маскве прынялі такое палажэнне о военнопленных. Гісторыкі пішуць, што насамрэч нерэальна было падрыхтаваць такі дакумент за пару дзён. І таму, верагодна, ён ляжаў гатовы ў шуфляцы на выпадак нападу Сталіна на Еўропу. І гэтае палажэнне на словах было проста мегагуманным. Харчаванне, медыцынская дапамога, права на перапіску, нават грашовыя пераводы ад родных. І як гэта рэалізаваць ва ўмовах фронту проста неясна. І пры гэтым
Положение о военнопленных так и засталося элементам прапаганды, пустышкой. Москва нават не далучылася да Жэнеўскай канвенцыі, чым, дарэчы, пагоршыла сітуацыю сваіх палонных, бо яны ж таксама аказаліся па-за гэтым прававым полем. І не было абмену пайменнымі спісамі палонных праз міжнародны чырвоны крыж. У 43-м годзе Саюз у прынцыпе разарваў кантакты з чырвоным крыжом. І хутка, неўзабаве стала ясна, навошта. Па ходзе баявых дзеянняў на ўсходзе палонных немцаў ставала ўсё больш і больш. Асабліва, канешне, пасля сталінградскага катла. У дзённіку генерала Серова, які акурат займаўся гэтым пытаннем, ёсць такі момант. Генерал звярнуў увагу на шмат трупаў немцаў па дарозе, і таму ён дагнаў калону, дзе пешкі гналі палонных. І аказалася, што канвойны сержант проста адстрэльваў тых, хто, на яго думку, слаба ішоў, ці проста не спадабаўся. І хто аддаў такі загад? Ён сам рашыў. Такую калону па выніку давялі да нейкіх разваленых стайняў, дзе салдаты хутка вымерлі з голаду, з холаду, а трупы хавалі ў грамадных такіх ямінах, засыпалі вапнай і закопвалі потым трактарамі. І гэта толькі адзін прыклад. З той 90-тысячнай нямецкай групоўкі, якая здалася пад Сталінградам, да канца вайны дажыло 1006. Колькі гэта агулам? 5%. Наогул, смяротнасць у першыя дні ці тыдні пасля ўзяцця ў палон была найбольшай, бо да таго лагеру ты яшчэ паспрабуй дайдзі. У снежні 42-го, то бок яшчэ раней, той самы Серов пісаў на імя Берый. Цитата. «При взятии в плен наши части гонят военнопленных пешком по 200-300 километров. При этом их снабжение не организовано и зачастую по 2-3 суток в пути военнопленных не кормят. Вагоны для отправки военнопленных подают необорудованные нарами и печками, и в каждый вагон грузят по 50-60 человек». Вы можете цалкам справядліва адзначыць, што стаўленне саміх немцаў да мільёнаў савецкіх палонных не было лепшым. Так, але, па-першае, немцы адказалі за гэтае злачынства ў Нюрнбергу і пасля, і ажно дагэтуль плоцяць розныя рэпарацыі. А па-другое, гэты змрок працягваўся і ў вайну, і пасля вайны, і, здаецца, ўжо ў мірных умовах. І ніхто ніколі за гэта, як і за іншыя савецкія злачынствы, не адказаў, не стаў перад судом. А самі факты, якія надалей усплываюць, надалей у рускіх малаізвестная гісторыя. І гэта вельмі цікава. Всё, што нязручна, это малаізвестная гісторыя. Па нормах сутачны паёк палоннага прадугледжваў 400 грамаў хлеба, 100 грам рыбы, 100 грам крупы і гэтак далей. Але гэта было толькі на паперы, зразумела. Всё вырашалася на месцы, як скажа начальнік, і што там ёсць в налічі. Толькі адзін прыклад для разумення. Усяго за 2 месяцы вясны 43-го года у саратаўскім лагеры памерла 6 тысяч палонных. 6 тысяч, большасць ад голаду. Ёсць шмат змрочных, нават, я б сказала, апакаліптычных апісанняў, во што пераўтвараў палонных людзей голад. Не толькі бойкі, але і забойствы за ежу, канібалізм, шмат выпадкаў самазабойстваў, ці проста людзі шалелі, бо ніякай перспектывы выбрацца не было. Вось урывак з запісаў Генрыха Эйхенберга, гэта 1947-48 гады. Голад псаваў людзей, карумпаваў іх і пераўтвараў звяроў. Звыклымі сталі кражы прадуктаў у сваіх жа таварышаў. Людзі пакутавалі ад галодных галюцынацый, як у дзікім жывёльным сне. Гадзінамі яны маглі разважаць пра ежу. Гэты шалёны стан даводзіў да таго, што пачыналі калекцыянаваць рэцэпты гатоўкі страваў і пірагоў. Часам людзі самі сябе калечылі, адрубалі, напрыклад, пальцы з думкай: ну, у такім стане я непрыдатны для вайны ці для працы, так хутчэй адправіць дадому. Наіўныя. Там жа у лагерах ствараліся этнічныя групоўкі. Немцы часам зневажалі сваіх былых саюзнікаў, румынаў, вугорцаў, італьянцаў, бо тыя лічыліся баязліўцамі. А тыя ў адказ самі прасіліся ў адміністрацыі на пасады наглядчыкаў. І ўжо з палкай у руках вырашалі, хто колькі хлеба атрымае. Наогул, у картатэках ГУПВІ фігуруе 4 мільёны палонных. Сярод іх бельгійцы, французы, галандцы, грэкі, балгары, швейцарцы, нарвежцы, нават амерыканцы, англічане і яўрэі. Але большасць, безумоўна, канешне, немцы і аўстрыйцы.
Лагеры Гупві гэта той самы гулаг толькі для палонных, часам нават больш жорсткі. Ёсць кніга аўстрыйскага гісторыка Штэфана Карнера, якая так і называецца «Архіпелаг Гупві». Геаграфія лагероў дужа шырокая, як у прыфрантавой зоне, так і дзе-небудзь на краі свету. Там Сахалін, Якутія, Селігер, Казельскі лагер пад Масквой, Старабельскі лагер каля Варашылаўграда, гэта зараз Луганск, паўсюдна. Гэта мог быць звыклы кавалак стэпу, 2 шэрагі калючага дроту, а за імі нават не баракі, а 100-метровыя землянкі. Унутры земляныя нары, прыкрытыя саломай. А людзей жа адтуль яшчэ і на працу ганялі. Будаваць дарогі, валіць лес. І ўвесь час былі патрэбныя новыя лагеры. Таму сярод балотаў ці ва ўмовах вечнай мерзлаты палонныя самі сабе іх будавалі. Вось фрагменты дзённіка Ганса Юргена Отта. Гэта зіма 46-47 гадоў. 17 снежня. Каманды для вонкавых працаў сёння не выйшлі. І нас хутка вярнулі. Проста занадта халодна. 38-40 градусаў ніжэй нуля на тэрмометры. 28 студзеня. 30 градусаў марозу. Цэлы вечар штопаў сабе пальчаткі. Зараз гэта жыццёва важна. Стаўленне да афіцэраў было крыху больш лайтовае, але і там было няпроста. Часам забаранялі пісаць, ці проста не было паперы, пісалі тады на драўляных таблічках. А вось калі ты вучыш рускую мову, то ты ў зоне рызыкі, бо ты схільны да ўцёкаў. Але нават у такіх умовах людзі займаліся самаадукацыяй. Напрыклад, Конрад Лоренс, вайсковы ўрач, які трапіў у палон пад Віцебскам, чытаў лекцыі па тэорыі паводзінаў жывёлаў, эталогіі для сваіх сулагернікаў. І хто ж мог ведаць, што гэта будучы лаўрэат Нобелеўскай прэміі па фізіялогіі і медыцыне? Родныя наогул лічылі яго мёртвым да 48-го году, пакуль ён не вярнуўся. Канешне, былі і бунты, і пабегі. Большасць лавілі, стралялі. Для гэтага былі спецыяльныя роты пошуку. Пішуць, што на пачатку 45-го ў лагеры пад Менскам здарыўся бунт. Праз жудасныя умовы, праз харчаванне. Немцы забарыкадаваліся ў бараках, узялі ў закладнікі вертухаяў, каб весці перамовы. Ну, а рускія проста расстралялі баракі з артылерыі, бо што ім тыя закладнікі, няўжо праблема знайсці іншых вертухаяў, праўда. Ужо ў наш час у расійскай прэсе пішуць, як немцы ў лагерах елі булкі з маслам, запівалі кавай, купаліся ў басейнах. Проста санаторная сістэма. І вось, ведаеце, неясна толькі, як у гэтых санаторыях загінуў 1 000 000 чалавек. Немцы, якім пашчасціла вярнуцца пад канец 40-х, гэта першая хваля, часам казалі дзіўныя рэчы. Рускім у Саратаве ці Вологдзе жывецца не асабліва лепш за палонных батракоў. Вось вытрымкі з успамінаў. Тыя, хто вярнуўся з лагераў на Урале, кажуць пра цяжкую суворую зіму 46-47 гадоў, калі галадалі батракі з сялянскіх гаспадарак, мы палонныя ў калгасе. Рускім жылося таксама, а часам і горш. Зімой 46-47 гадоў у сельскай мясцовасці амаль 6 месяцаў не было хлеба. Людзі харчаваліся бульбай і капустай. Людзі падалі на вуліцы ад голаду. Гэта вельмі цікавы момант. Ужо пра ўсю вось гэтую савецкую сістэму. Глядзіце, то бок мяжа паміж гулагам, Гупві і звыклай вось гэтай савецкай жытухай, яна сціралася, яна была даволі умоўнай, што ў 30-е, што ў 40-е, што да вайны, што пасля, што для фашыстаў, што для сваіх. І там, і тут адно і тое ж. Голад, бяспраўе, змрок. І навошта ў гэтым галодным краі надалей трымаць яшчэ і палонных? Які сэнс? А сэнс быў. Пра вялікія будоўлі, цэлыя гарады, дарогі, ГЭС, нямецкіх навукоўцаў у савецкіх шарагах, а таксама пра спробы перавыхавання я распавяду ў наступнай серыі. А на сёння, я думаю, што пара развітвацца. Пішыце, што вы думаеце на гэтую тэму, і будзьма разам з сапраўднай гісторыяй, і будзьма разам з Украінай.